займацца, будзем тушыць. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць, і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Апазіцыя нарэшце вызначылася з месцам, часам і фарматам акцыі за незалежнасць Беларусі. Праўда, звычайны абраны фармат, мітынг на плошчы, хоць і былі іншыя прапановы па фарматах. Пра тое, чаму абраны менавіта гэты фармат, ці чакаецца шмат людзей і як паўплывае на колькасць людзей тое, што зараз актыўна складаюцца пратаколы на удзельнікаў папярэдняй антыінтэграцыйнай акцыі. Мы сёння і пагаворым з нашымі гасцямі ў студыі, а гэта дэпутат незалежнасці, кіраўнік экспертнай ініцыятывы «Еўрапейскі дыялог» Анатоль Лябедька, старшыня партыі «Зялёныя», актывістка кампаніі «Свежы ветер» Анастасія Дарафеева і прадстаўніца моладзевага блоку Алана Ебры-Марыям. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Добрый дзень. Сёння была прэс-канферэнцыя, на якой аргкамітэт па правядзенні акцыі 20 снежня ўжо назваў месца, дату, фармат акцыі. Ўсё ж такі можна казаць, што гэта канчатковы фармат, канчатковае месца і час, ці могуць быць нейкія змены? Спадар Анатоль, да вас як да сябры аргкамітэта пытанне найперш. Вада цячэ, і двойчы в одну раку, відаць, складана ўступіць. Таму, калі сёння была прэсавая канферэнцыя, і гэта было агучана для прадстаўнікоў мас-медыя, для тых, хто ў сацыяльных сетках, для грамадзянаў, то выглядала б не вельмі добрым, каб нешта кардынальна мянялася. І я думаю, што гэта вынік тых перамоў, той працы, якая была на працягу апошняга часу. Моладзі з гэтага боку стола, скажите, ласка, вот ці задаволеныя вы канчатковым вынікам таго, вот як плануецца правесці гэтую акцыю? Алана. Я могу сказаць з боку моладзевага блоку, ну і, конечно, асабіста ад мяне. Былі прапановы з нашага боку па месцу, па часу, там, па магчымаму, так сказаць, напаўненню, да, гэтай акцыі, і ўсё ж такі астатняя апазіцыя, да, вырашыла, што гэта будзе так, як яны хочуць. Вось, таму, хутчэй за ўсё, я не задаволена, таму што я лічу, што Кастрычніцкая плошча или плошча Каліноўскага — гэта не самае лепшае месца для правядзення акцыі, таму што мы ўжо бачылі, калі было 700-800 чалавек, што не супер яна запоўнена, і што хацелася, конечно, больш, каб плошча была больш шчыльнай і такой утульнай. Мы прапановвалі там свае месцы і прапановвалі іншы фармат, і там і спев, і перформансы ўнутры акцыі, але, я так разумею, што гэта не падтрымалася, і таму вось зараз ўсё ж такі, на жаль, моладзь не была пачута, і нашыя прапановы не прыняты, але, што зрабіць? Прыйдзецца самім думаць, што рабіць унутры гэтай акцыі. Прагрэсіўная апазіцыя не знайшла падтрымкі з боку класічнай апазіцыі, да, спадар Анатоль? Я і над класічнай, і над прагрэсіўнай. Я б сказаў так, для мяне ў першую чаргу это моя грамадзянская пазіцыя, і, канешне, як чалавека, якому пашчасціла мець адносіны да прыняцця гістарычных дакументаў, дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце, а потым у жніўні прыданню і сілы канстытуцыйнага закону, то я гатовы прымаць усе прапановы. Наколькі не ведаю, там я не ў падрабязнасцях. Спевы, будзе выкананне там чатырох прэтэндэнтаў на гімн Беларусі ў будучыні, гэта будзе выкананне. Я не ведаю толькі, можа, яшчэ былі якія дабаўкі. Таксама будзе ланцуг пасля таго, як адбудзецца мітынг і шэсці. Мне падаецца, што былі зроблены спробы, каб задаволіць усіх. А самае галоўнае зараз будзе ад таго, ці будзе пачуты заклік, вот это пасланне да грамадзянаў, якія глядзелі тое, што адбывалася праз сацыяльныя сеткі, якія мелі магчымасць, але не прыйшлі. Ці то на Кастрычніцкую, ці то іншую плошчу. Я думаю, зараз пытанне значна больш важкае, чым месца, колькасць спеву, на мой погляд. Але я думаю, што, канешне, калі ёсць нейкія цікавыя ідэі, то імі трэба напаўняць. Маслам кашу не сапсуеш.
Анастасія, ну як прадстаўнік зялёных, я ведаю, што зялёныя заўсёды выбіваліся тым, што маглі такі прапаноўвалі цікавыя перформансы не традыцыйныя. З другого боку, як прадстаўнік кампаніі свежы ветер, і мы памятаем, што яшчэ па акцыі 7 числа былі вялікія спрэчкі, вот даже у нас у студыі паміж северынцам і Сергеем Бульбай наконт таго, ці варта так праводзіць, як плануецца правесці і 20 числа. Ваша пазіцыя дачынення да вот гэтых прапаноў? Ну, дарэчы, пра акцыі, пра фарматы давайте паразмаўляем трошки пазней. Ёсць сапраўды вельмі цікавы эксперымент, які, мне падаецца, ну, варта было працягнуць далей. Пытанне наконт фармату ўвогуле плошчы і фармату 6, ну, як бы, я лічу, што гэтыя скажем, такія фарматы, яны зараз у цякучай сітуацыі ўжо неэфектыўныя, ну, просто неэфектыўныя, да? Але я б хацела зараз пазначыць, што ўсё, што, ну, давайте так дамовімся, што ўсё, што мы зараз абмяркуем наконт 20-го, так? Ну, то бок, ўсё, што абмяркуем наконт фарматах, яно будзе тычыцца магчымасці далейшай працы, так, там, далейшай нейкай дзейнасці, таму што зараз не такі момант, калі можна спрачацца, ну, пра тое, што ўжо адбылося. Зараз вельмі важна, каб захавалася адзінства, каб не адбывалася ніякага расколу. Таму, напрыклад, мы, ну, гледзячы, ну, і зялёныя, напрыклад, і, ну, зараз я кажу ад двух арганізацый, да, то бок ад арганізацыі і ініцыятывы. І зялёныя, і свежы ветер. У нас таксама былі вельмі розныя, мы таксама з моладзевым блокам гэта абмяркоўвалі, у нас былі розныя прапановы, розныя фарматы, але мы вырашылі не калі ўжо было зразумела, што на рашэнне там, ну, паўплываць нельга, мы вырашылі просто, што мы падтрымаем тое, што будзе інфармацыйна, ну, як бы і удзелам, мы падтрымаем тыя фарматы, якія будуць адбывацца, для таго, каб не зараз паказваць адзінства і не спрачацца. Таму вось давайте абмяркоўваць гэта ў фармаце не задаволеныя, незадаволеныя, а ў фармаце, што мы можам з гэтым рабіць далей. Вось. Ну і, канешне ж, калі тычыцца фармату, то зараз, калі ну, мы кажам зараз пра тэму там, супраціву інтэграцыі, тэму незалежнасці, і зараз вельмі важна, каб гэта як мага шырэй было медыйна паднята, каб пра гэта даведваліся як мага шмат больш розных групаў людзей у Беларусі. На жаль, не ўсе пра гэта ведаюць, і не ўсе, ну, нават, скажем так, калі ведаюць, асазнаюць цалкам, ну, маштабы праблемы. І вось гэта такая інфармацыйная праца і праца па бачнасці, яна вельмі важная, і яна не можа праходзіць толькі ў такіх класічных фарматах, таму што, на жаль, гэта такая бурбалка з тых жа самых людзей, хоць і вялікая, да? І тут трэба, ну, сапраўды рабіць вельмі шмат рознага. Мне просто цікава, вот Анастасія сказала про тое, што нам разам з моладзевым блокам не атрымалася давесці вот свае прапановы, яны не былі падтрыманы. Чаму? Вот я маю на увазе чыста колькасна, вот прадстаўнікі таких прагрэсіўных ідэй, іх было менш, а вырашалася ўсё галасаваннем, ці вот што? Ці вы не маглі просто аргументавана давесці сваю пазіцыю? Я б зноў жа прапанавала, ну, не хацелось бы працягваць гэту размову у фармаце, каму што ўдалося давесці, ці не. Як ёсць, так ёсць зараз. Зараз падтрымліваюцца тыя фарматы, якія будуць адбывацца. Ну, Анастасія, да? Не спрабуйце збіць мяне з запланаванага шляху. Я хочу разобрацца ўсё ж таки, ці можа апозіцыя аб'яднацца, аб'яднаць хоть што-небудзь, хоть незалежнасць краіны, вот адстойванне яе, ці нават на гэтай глебе апозіцыя здольна, как говорится, перасварыцца. Не думаю, что там были прям сваркі, да. Мы пыталіся данесці сваю думку, не атрымалася. Гэта было, думаю, чаму не атрымалася? Не за аргументу. Вот я лічу, што гэта было не за недастатковасці аргументу ўсё ж таки, тому што, магчыма, у нас няма такога аўтарытэту ў вачах, як бы старэйшага пакалення. Ну, я говорю зараз пра моладзь. Магчыма, па іх каментарах было зразумела, што у нас не так шмат досведу арганізацыі гэтай акцыі, хаця я не згодна, тому што мы рабілі акцыі, якія былі дастаткова ўплывовыя, якія ўключаліся моладзь, якая не была ўключана далей, ну, не ўключана ў сэнсе раней у іншыя мерапрыемствы такога віду. І
Ну, ўсё ж таки, я думаю, што просто трэба думаць было пра людзей і як уключыць у гэтые мерапрыемствы як мага больш людзей новых, моладзь, людзей просто апалітычных старэйшага пакалення, а не думаць пра тое, што мы зробім так, як мы гэта бачым. Ўсё ж таки трэба як бы рабіць гэта для людзей, каб уключаць людзей. І вось у гэтым і праблема, што магчыма мы, ну не мы, а все, хто там былі, хто як бы прымаюць рашэнне, яны ўсё ж таки больш задумаюцца, ну мне здаецца, да, пра сябе, пра некую, магчыма, пра нейкі свой піар, какие-то нейкія свае мэты, а не пра тое, што спадабаецца людзей, што аб'яднае людзей. Вось, мы прапановвалі свае фарматы, але ўсё ж таки я думаю, што у нас просто няма аўтарытэта і ну, магчымасці ўплываць на гэтыя рашэнні. Спадар Анатоль, да вас пытанне як да чалавека з аднаго боку з вялікім палітычным досведам і з досведам арганізацыі розных вулічных акцый мерапрыемстваў, з другого боку, вот як вы зараз настойваеце на тым, што вы над усімі гэтымі працэсамі, таму вот зверху але вопытнага чалавека погляд. Все ж таки вот Анастасія сказала про тое, что гэты фармат мітынгаў акцый на плошчы ён сябе вычарпаў і ён не дае таго эфекту, якого хацелася. Вот як вы лічыце, ўсё ж таки вычарпаў ці не? І ці калі не вычарпаў, ці здольная сённяшняя апозіцыя ну зладзіць так, каб ўсё ж таки мела эфект та акцыя? Ну, мне падаецца, што акцэнты не там расстаўляюцца. Усё ж таки для мяне відавочна, што ёсць рэальная пагроза для суверэнітэта і незалежнасці Беларусі. І гэта ну тое, што дамінуе над усім. Усё астатняе, які фармат, мне падаецца, трэба адкласці на больш нейкі позні тэрмін. Ну, выбачайце, усе згодныя з тым, што ёсць пагроза незалежнасці і суверэнітэту. Ну, прынамсі, тыя, хто тут сабраліся. Ну, іншая справа, размова пра тое, як гэта лепш данесці, давесці іншым людзям. А тут уже размова пра фарматы. Рады, я вот прыйшоў на тую сустрэчу менавіта як грамадзянін, як чалавек-будзільнік, і я говорю, што я магу зрабіць. У мяне сёння ёсць моя перадача, там 20 тысяч, 90 тысяч прагляд. Кожны. Это означае, што я магу вот на такую аўдыторыю просто в апошні час распавесці, чаму важна прывесці нейкія матываваныя прыклады, што заставіць людзей ці зробіць іх удзельнікамі гэтых мерапрыемстваў. Я гэта магу зрабіць. Я гэта зраблю. На наступным тыдні мы ладзім слуханні у Сейме Літоўскай Рэспублікі, якія датычаць вынікаў выбарчай кампаніі і пытання інтэграцыі. Я магу гэта зладзіць, каб там быў пачуты голас? Так, я гэта раблю. Мы зараз дамовіліся, і Пятра Саўштравічус, дакладчык Міжнароднага камітэта Еўрапейскага парламента па Беларусі, звярнуўся да міністра замежных спраў усяго еўрапейскага звяза спадара Барэля з тым, каб еўрапейскі звяз выступіў ініцыятарам трохбаковых перамоў. Урад России, Беларусі і еўрапейскі звяз, такі прэцэдэнт быў па Украіне, каб яны туды вынеслі гэтае пытанне, што зараз недзе ў кулуарах. Мы гэта можам зрабіць? Мы гэта зрабілі. Я вот прытрымліваюся такога падыхода. Я магу, я раблю. Тое, што дыскусія, гэта мусіць, ну я ўсё ж такі чалавек, які працаваў у двух сапраўдных парламентах. Трэба прыводзіць аргументы, трэба іх сцэны было. Рашэнне, якое прынята дэмакратычна праз працэдуру, яно мусіць быць прынята. Можна яшчэ раз прапанаваць новую дыскусію, калі нешта цікавае, але толькі тады мы будзем рухацца наперад. Вот і все. Я зараз пытаўся ваше меркаванне як чалавека з вопытам, ці здольны мы на сённяшні дзень у сённяшніх умовах пры сённяшняй моцы ці не моцы апозіцыі праз мітынг акцыю на плошчы данесці як мага большай колькасці людзей і заклікаць прывесці на як мага большую колькасць людзей на плошчы. Ці можа быць сапраўды было б моладзевы блок там да прыкладу кажа, а давайте мы лепей вот канцэрт Саладухі за незалежнасць зладзім на плошчы. І прыйшло бы больш людзей, чым на просто на акцыю мітынг, дзе там севярынец, лябедзька, Некляеў будзе праз мегафон ледзь чутна нешта казаць. Важныя словы, але вот... Мы мусім прызнаць, што гэта несанкцыянавана акцыя. Ці з Саладухай, ці з севярынцам, яна недазволеная. Мы знаем, што ўжо ўлада пачала рэфлексію на тое, што адбывалася 7-га, так? І гэта уключаны канвеер рэпрэсій.
Таму давайте зыходзіць вот не з нашых жаданняў ідэальных, каб мы былі ў цывілізаванай краіне, просто паведаміў гарвыканкам, што ты ладзіш акцыю і ты яе праводзіш. На сённяшні дзень я вітаў бы усе ініцыятывы, якія сыходзяць ад маладзёвага блока, зялёных, там, аб'яднанай грамадзянскай партыі, ці ад сябе асабіста, якія спрацоўваюць на паніжэнне градуса страха. Таму што вот пытанне будзе тут. Вот і людзі будуць баяцца ці не баяцца. Фінансава-эканамічная залежнасць 80% беларусаў ад улады – гэта моцны фактар. Тое, што ў нас ідзеш па праспекты і назва КДБ, гэта таксама псіхалагічны фактар. Я думаю, я вітаў бы вот усе, набор усіх інструментаў, якія памяншаюць дозу страху. Вот это галоўнае. Вось якраз ну, на гэты конт і да фармата, і да бяспекі. Да? Па-першае, ну, калі вось было, ну, я на папярэдняе пытанне такі там не адказала, да? Мне падаецца, што нам зараз для гэтай кампаніі, ну, пра незалежнасць не патрэбная такая цэнтралізацыя і пошук адзінага фармата, дзе ўсе сольюцца. І вялікай праблемай з'яўляецца тое, што у полі ўспрымаюцца нейкія, ну, іншыя дзеянні, як, напрыклад, ну, супярэчлівыя адзін аднаму, ці як канкурэнцыя. Вось гэта, ну, мне падаецца, што гэта самае галоўнае, што заважае, ну, як бы аб'яднанню. А зараз бы было у свеце таго, што так спадар Анатолій слушна кажа, што зараз рэпрэсіі адкаціць, рэпрэсіўны механізм гэта шмат часу не зойме, і што, напрыклад, з тым жа ланцугом 7-га пашанцавала, ну, як бы просто пашанцавала, да, магло не пашанцаваць. І гэта вельмі класна атрымалася, але пытанне ў тым, ці пашанцуе яшчэ раз, гэта вельмі адкрыта. І таму трэба прыдумваць такія фарматы і спрабаваць эксперыментаваць. Канешне, полностью абараніцца мы не можам, ну, але тое, што б хаця б абараняла людзей, ну, гэта па-першае, што яны былі бы больш бяспечныя, да, то бок новыя людзі, яны б маглі адчуваць сябе больш бяспечна ў гэтай камунікацыі, яны больш бы ўключаліся. І другое, гэта павінна быць усё ж такі не толькі, ну, то бок зразумела, што пратэст, да, але калі мы хочам данесці новую думку, акрамя пратэста, спачатку трэба паясніць яе. Ну, я хочу, ну, прывесці прыклад. Мы, напрыклад, рабілі падчас так званай выбарчай кампаніі, мы рабілі такую не забудку, назвалі, будку рабілі, на ёй надрукавалі такіх вымерлых жывёлаў і зрабілі месца для беларуса, ну, што таксама можа знікнуць. З тварам Александра Егоровича? Нет, без твару. Вы, Анатолий, мяне не захацелі у ёй фотаграфавацца і падпісаць, адмовіліся мне заяву да Румаса. Я не хочу... Вы не захацелі сфотаграфавацца. Да, я яшчэ лічу, што рано вымераць. У нас там было напісана, в тым сэнсе, вось, вымерлі, не будь як мамант, не будь як птушка Дадо, да, і моладзь, і не толькі моладзь, яны падыходзілі, такія падвісалі, што гэта такое. Захацелі, там, яно як там тамарэска, там можна тварык засунуць было, яны хацелі сфоткацца, унутры мы имитовали як бы выборчую кабину. Вы пропоновали Спадару Анатолію твар засунуть у мамонта? Не у мамонта, у беларуса, які вымірае. Ну, вось, і, ну, пакуль людзі вось гэта, яны цікавіліся, ім было цікава сфоткацца, там былі хэштэгі, то бок яны фоткаліся. Мы ў працэсе размаўлялі. Шмат з іх, хто, напрыклад, не ведаў, што такая там праблема існуе. За гэты час, пакуль мы з імі камунікавалі, ну, як бы яны штосьці пачыналі разумець. Тыя, хто хацеў, яны маглі, у нас там была, ну, канчатковы сэнс усёй гэтай працэдуры быў, падпісвалі зварот да Румаса з просьбай адкрыць, ну, доступ да інфармацыі пра інтэграцыю. І гэтыя лісты мы потым упаковывалі і адпраўлялі. Ну, і такім чынам, ну, акцыя мела, напрыклад, не толькі інфармацыйны такі, ну, як бы і камунікатыўны эфект, але яшчэ і такі эфект трошкі такога плаўнага ціску на ўлады, да. І мне падаецца вельмі важна ўключаць вось такія кампаненты, як вось гэтыя, напрыклад, падпісанне зваротаў, прапанаваць людзям нешта зрабіць, не проста там інфармаваць іх ці, ну, просто там акцыі павінны мець лагічную структуру, пачатак і канец. Ну, я, конечно, тое, што расказваю, гэта толькі эксперыменты, але галоўная думка такая, што, ну, больш бяспечна для людзей, які ўдзельнічаюць, то бок, ну, напрыклад, у любым выпадку прыцягнуць, калі што, толькі тых, хто арганізоўваў, да, ну, в смысле, они не так удзельнічаў. І другое, гэта павінна несці нейкі цікавасць, пазітыў, там, новы фармат, ну, яно павінна выклікаць цікавасць на пачатку. Мець магчымасць для жывой, ну, ці там уже наколькі наўпроставай нейкай камунікацыі, да, і мець магчымасць для людзей праявіць, хоць зрабіць мінімальнае дзеянне, праявіць сваю грамадзянскую пазіцыю, там, наўпрост тут і зараз, ці паясніць ім, што яшчэ яны могуць зрабіць потым, напрыклад, далучыцца ў соцсетках, не знаю, запісацца ў валанцёрскія групы, зрабіць нешта яшчэ. І вось, мне падаецца, што ў такім напрамку, я не кажу, што это прям была ідэальны фармат, але ў такім напрамку трэба рухацца, і чым больш будзе, мне падаецца, трэба рабіць гэта зараз, кампанія павінна быць дэцэнтралізаванай настолькі, насколькі гэта можна. То бок, чым больш будзе з'яўляцца ініцыятываў, ну, нейкіх розных, тым будзе лепей. І калі гэта будзе не сыходзіць
не ад нейкіх арганізацый, лідараў кампаній, калі людзі просто самі гэта будуць падхопліваць, гэта будзе самая крутая штука. Напрыклад, з гарбузамі, вот про гарбузы, вось выкатывалі там, была такая акцыя, выкатывалі да расійскай амбасады гарбуза, і потым частка людзей, хаця не аб'яўлялі флешмоб, яны пачалі таксама там прыносіць гарбузы ці фоткацца з гарбузамі. Ну, вось у такім напрамку таксама мы можам зрабіць гарбуз сімвалам нацыянальнага супраціву. Ну, наколькі я зразумеў спадара Анатолія, ён і кажуць пра тое, што вызначаны месца, час, ну, нібыта фармат, але ў межах якога можна рабіць усе свае ініцыятывы. Вы можете зрабіць гэта. Алана, вот вы ўсё ж таки, вы хоць і не згодныя з канчатковай версіяй акцыі на 20 числа, але ў межах яе свае прапановы можете рэалізаваць? Ну, не свае, там, моладзевага блоку. Я спачатку хацела адказаць пра бяспеку троху Анатолію, просто прабачце, але мне здаецца, што тое, што мы вызначылі нейкае месца, час там, нейкі там план, да, хаця бы, ну, такой прям сціплы, да, сціслы, гэта не паніжае градус бяспекі, ну, типу, на мой погляд. Ўсё ж такі людзі, яны ўсё роўна баяцца ісці на мітынг, там, дзе будзе все одно і тое ж, адны і ты ж лозунгі, адны і ты ж дзеяння, незразумелыя месседжы, незразумелыя словы, да, не будзе чутно, да, што будзе гаварыць людзі, і людзі будуць маліцца, там яшчэ штосьці рабіць. Ну, то бок, гэта не спрыяе таму, што каб людзі далучаліся да гэтага. Все ж таки Ася гаворыць правільна, што трэба рабіць нейкія дзеянні, якія будуць уключаць асабіста кожнага чалавека. Гэта і пра флешмоб нейкі ўнутры, гэта і пра тое, што трэба самім паставіць подпіс. То бок, калі ты на мітынгу, ты не заўсёды, типа, зможаш выйсці да мікрафона, ты не заўсёды зможаш пачуць, што тебе гаворыць там са сцэны там выбітныя, да, палітыкі, але калі ты можаш зрабіць некую сваю вось маленькую, да, прасу, да, у межах гэтага, гэта круто. Калі ты уключаешься ў нейкі незвычайны фармат, гэта круто, тому што людзям падабаецца, што гэта не тое самае, што было 25 год таму ці там 5 год таму. Вось. І я ўсё ж таки лічу, што тое, што зараз будзе, гэта ніяк не пра зніжэнне градуса бяспекі, гэта ніяк не паўплывае. То бок могуць забіраць людзей у любым выпадку. Ну, заўсёды будуць рызыкі. Нават рызыкі, типа, калі мы робім ланцуг, ці мы робім нешта іншае, будуць рызыкі того, што людзей затрымаюць там, затрымаюць пазней, але трэба рабіць такія фарматы, якія людзі захочуць прыйсці, нават ведае, што можа быць рызыка, каб іх затрымалі. А пра удзел у межах кампаніі зрабіць штосьці ўнутры, я думаю, што нам ніхто не забароніць. Магчыма, калі б мы рабілі штосьці паралельна, да, запрашалі бы людзей, не ведаю, там на Зыбіцкую, яшчэ куды-небудзь, там на плошчы Свабоды, што вось мы там моладзі блок, яшчэ хтосьці робіць альтэрнатыўную акцыю, прыходзі да нас, а не да апазіцыі. Магчыма, гэта б спрымалася неяк, ну, негатыўна, да, з боку апазіцыі. Але я думаю, што нельга такога рабіць, трэба ўсё ж таки аб'ядноўвацца, як мы ўжо гаварылі, рабіць супольную працу, таму я як бы асабіста прыйду, да, я думаю, што там астатнія людзі таксама прыйдуць, і мы будзем ладзіць штосьці свае ў межах гэтай акцыі. Нам ніхто не забароніць, як я зразумела па размовах, да, з нашымі палітыкамі. Вось. Але, ну, гэта не будзе як бы і, ну, як бы падтрымана і ўключана там у асноўную павестку, да, але мы будзем все роўна рабіць нейкую альтэрнатыву ўнутры. Спадар Анатолій, вот таксама цікава ваше меркаванне пра вот гэтае раз'яднанне, пра якое сказала Алана. Сапраўды, вот калі скажам, вот зараз скажем, вот паколькі мы не хочам, каб нас палічылі, што мы тут раз'ядналіся, мы пойдзем і будзем уже вот рабіць там, што вот вырашылі, можа быць, у межах нешта сваё. А сапраўды, вот чаму лічыцца нейкім раз'яднаннем, калі б 20 числа там вот, скажем так, традыцыйныя, выбачайце за это слово, палітыкі сабралі б людзей, ты, якія захацелі б вот менавіта так традыцыйна выказаць сваё меркаванне на плошчу. Скажем, моладзевы блок у сваім стылі правёў бы там акцыю на Зыбіцкай. Скажем, зялёныя у сваім стылі там з нейкімі там будкамі ці незабудкамі на Кастрычніцкай, грубо кажучы. Падаецца, больш бы людзей ахапілі ці не? Ці вот що ж такі размовы ў дадзеным выпадку маюць сэнс пра вот раз'яднанне ці непаразуменне ў такім сэнсе? А ведаеце, гэта ж не канвейерныя акцыі. У кожнай акцыі ёсць свая адметнасць, свая асаблівасць. Калі б мы гаварылі пра стагоддзе БНР, то абсалютна можна было б там незабудкі, там будкі, там все што заўгодна. Мы гаворым пра сітуацыю крытычную для краіны.
На сённяшні дзень ніхто не ведае, што там за гэтымі зачыненымі дзвярыма. Именно вот таму трэба, каб наймага больш людзей пра гэта даведаліся. Так, я і гавару, што у гэтым якраз калі у вас ёсць адчуванне, адны завуць туды, другія туды, частка грамадства, і прэса будзе пісаць, што і там, і там. А чалавек, які недасведчаны, яго вельмі простыя адносіны. Ці людзі разам, ці людзі не разам. Таму я яшчэ раз скажу, гэта ўсё ж такі сітуацыя экстрэмальная. І я не прысутнічаў пры той частцы дыялога ці дыскусіі, дзе там былі розныя падыходы, абмяркоўваліся, мы паехалі адзін з рэгіёнаў, але на мой погляд, вот я яшчэ раз говорю, што ніхто не забараняе мне вот у гэты час, дзе будзе там і мітынг, і шэсце, і ланцуг, знайсці, як мяне самарэалізаваць. Ну, глядзіце, той, хто баіцца ад пачатку самого мітынга, самого недазволенасці, ён не прыйдзе. Не прыйдзе на плошчу, не гледзячы на тое, што там моладзевы блок будзе. А ён гуляе сабе па Зыбіцкай, да прыкладу. А там вот моладзевы блок ці зялёныя там ладзяць нешта. Ладзяць недазволеную акцыю. Мы ж разумеем. Адна справа мітынг з мегафонам, іншая справа якая-нибудь там будка, там ці танцы. Змейцер, мы прашлі, у мяне я вам прывяду некалькі дзесяткаў прыкладаў. Без мегафона, без нічога. Пакавалі, рабрыны ламалі, гэтак далей. Не звяртаючыся ні на што. Што і мегафона не было. Што колькі мы не ведаем сітуацыі, калі безрукіх там выносілі па прысуд за то, што ён быццам бы пляскаў у далоні. За тое, што глуханямы нешта крычаў. Мы ведаем нашу сістэму. Калі будзе каманда наогул, то нідзе нічога не адбудзецца. І мы давайте з гэтага заходзіць. На мой погляд, канешне, гэта будзе акцыя. Я думаю, што павінна нешта адбывацца яшчэ паралельна у сеціве. Вот там можна реалізовать, дзе подключить людей, якія будзе вагацца, выбирать паміж сваёй працай і нечым іншым. Тут, ну, давайте заходзіць з таго, што ўсё ж таки любы фармат вулічнай акцыі, які будзе скіраваны 20-го супраць таго, што робіць Лукашенко і Путін, гэта ўжо будзе табу. І які там будзе загад, мы не ведаем. Але у адным аўтазаку могуць аказацца і тыя, хто прыйдзе з гарбузам, і тыя, хто прыйдзе пад мегафон і гэтак далей. Гэта рэчаіснасць наша, сённяшняя. Ну да, і што? Гэта ніяк не ўплывае на фармат. Таму я яшчэ раз гавару, я б яшчэ акрэслю некалькі, вот што можна рабіць. Вот мы сёння накіравалі прапанову аб сустрэчы з Румасам. Я таксама лічу, гэта вельмі важна, каб выводзіць гэтыя перамовы з закулісся. Гэта актуальна і гэта абавязкова трэба ставіць у павестку дня. Можна знаходзіць і іншыя фарматы, якія дапаўняюць тое, што прапанавана. Я думаю, трэба зараз якраз гаварыць пра тое, што нас аб'ядноўвае, а не вот шукаць нейкія моманты, якія людзей раз'ядноўваюць. Вы згодныя, вот задушыў спадар Анатоль вас сваім палітычным аўтарытэтам? Я не душыў. Не, я думаю, што ніхто не можа задушыць палітычным аўтарытэтам, тому што у меня есть свае думкі, прынцыпы, і ўсё ж таки я лічу, што... Ну, але не глядзячы на гэта, вы пагадзіліся, што мы не згодныя з фарматам, але пойдзем на плошчу, а замест того, каб сказаць, мы не згодныя з фарматам, это не раз'яднанне, но мы ладзім сваю акцыю ў іншым месцы. Таму што я ўжо гаварыла, што я лічу, што ўсё ж такі гэта праблема, якая тычыцца ўсіх людзей. І як бы раз'ядноўвацца нельга, трэба аб'ядноўваць людзей, уключаць іх і ісці ў іншыя месцы і вось расфокусаваць усё, як бы каб людзі не разумелі, што адбываецца, гэта не тое, што нам патрэбна, але я не згодна, што той фармат, які абрала апазіцыя, ён будзе неяк уплываць на тых людзей, якія як бы хацелі бы прыйсці, але не могуць, или якія просто недасведчаныя, яны нават пабачыць, мои сябры говорили, ой, там штосьці чулі, там 20 снежня будзе там нейкі мітынг, вось палітыкі гэтыя ладзяць там это, але ў іх няма да іх давера, яны не прыйдуць туды. А калі я сказала, што мы там будуць, яны ўжо пачалі вагацца, што а што вы там рабіць будзе? Ага, а гэта цікава, магчыма, типа трэба як бы завітаць і нават рызыкаваць і прыйсці. Яшчэ хацела сказаць пра тое, што вось зараз як бы праца да кангрэса ідзе як бы размова вось тое, што плануецца там з Румасам, вось будзе там супольная сустрэча там ЕС, там Расія, Беларусь, але ўсё ж таки, ну, вы реально лічыце, што гэтыя как бы сустрэчы яны могуць змяніць неяк пазіцыю Пуціна, Лукашэнкі і ты дэлегацыі, якія гэтым займаюцца. Я лічу, што толькі рэальны выхлап грамадства, калі мы скажам і будзем спратэставаць, выказаць сваю пазіцыю, гэта будзе аб'яднана, громка, з уключэннем тых людзей, якія рэальна не прыходзяць на гэтыя мітынгі. Толькі тады як бы можна
як бы хоць неяк як по дэкрэту номер 3 тады было паўплываць на наш як бы урад. А так ну окей, вы сустракаецесь з імі, да, вы подписываете нейкія дамовы, подписываете звароты там сваім ну сваёй супольнасцю, да, палітычнай, але на іх гэта ніяк не паўплывае. Я бачу тут пэўную супярэчнасць. Калі кардынальна мы гаворым, што мы за шырыню розных методаў, інструментаў уздзеяння, калі стратэгія такая, то вы не мусіце гаварыць, што міжнародны, напрыклад, чыннік, што яго трэба выкідваць. Я ж не гавару, што ён як дамінуючы. Я сам на ўсіх сустрэчах пачынаю з таго, што рашэнне беларускага пытання знаходзіцца не ў Брусэлі, не ў Маскве, не ў Вашынгтоне, а ў Беларусі. Гэта перша. Але другое, давайте мы не будем таксама вот так маладзецкі гаварыць, што мы тут шапкамі ўсіх закідаем. Рэальнасць такая ж, паглядзім на суседнюю Украіну. Чаму яны хочуць там, каб быў нарманскі фармат і гэтак далей? Таму што перад намі лукашэнкаўскі першы фронт, на якім мы знаходзімся, гэта пагроза небяспека. Калі да яго дабаўляецца пуцінскі, то гэта ўзрастае ў разы небяспека. І недацэньваць гэта нельга. І калі можна да гэта далучыць міжнародную супольнасць з іх пазіцыяй, з іх пэўным ціскам, палітычным, дыпламатычным, эканамічным, мы, як тыя, хто думае пра заўтрашні дзень Беларусі, мусім гэта рабіць. Дарэчы, вот на заканчэнне праграмы хацелася пабмеркаваць такое. Стала буквально сёння вядома пра тое, што на 20 число, на гэты ж дзень пададзена заяўка на Кастрычніцкую плошчу на яшчэ адзін мітынг. Такія, назовём это так, прарасійскія, што ли, вот актывісты накшталт Агафонова, Валерыя Драко падалі такую заяўку. Правда, на пытанне там за што ці супраць чаго вы будете пратэставаць, нам у каментары сказалі, ну мы яшчэ будзем падтрымліваць, але што яшчэ не ведаем. Як вот вы ацэньваеце такую сітуацыю? С аднаго боку, калі дазволіць, вот дазволены мітынг вот гэтых таких вот незразумелых асобаў, с аднаго боку, з другого боку недазволены мітынг дэмакратычных сілаў. Да чаго это можа прывесці? Ну, вы зараз пра бяспеку. Я думаю, што невялічкая група таварыщей, калі ўбачыць даволі вялікую колькасць, я думаю, што іх будзе больш, чым 7-га, ну, яны проста аставяць плошчу Каліноўскую тым, каму яна больш патрэбна на сённяшні дзень. Ваше меркаванне? Потому что калі яго дазволяць, то дакладна тады трэба тым, хто збіраецца на плошчу пазней, прыходзіць раней са сваімі ж дазволены ж мерапрыемства. Ломім туда са сваім контентам і спрабуем забіць просто масава бедыйна. Дарэчы, пра контент. З якімі плакатамі? Там же ж, я, наколькі я разумею, наконт падчас аргкамітэта ўзніклі пэўныя спрэчкі, якія там надпісы можна рабіць, якія там... Ну... Я б яшчэ раз заклікала зараз не вяртацца да пытання канфліктаў. Не, ну сур'ёзна, я разумею, што праца, но просто реальна сітуацыя такая, што абмяркоўваць зноў жа, як сказаць, плакаты, гэта мне падаецца не вельмі канструктыўна зараз. Я вам скажу, якія мне плакаты падабаюцца, напрыклад. Мне падабаюцца плакаты, якія прапанавалі там альтэрнатыву. Там былі плакаты «Я люблю Беларусь», там такая яліначка, там «Незалежнасць маленечка» или «Свая», или вот такі быў плакат яшчэ класны рабіў «Свежий ветер», не праяднай Беларусь. Там такі быў ну так, на моладзь радыкальненька трошки. А мне падабаецца, што сёння ўжо прыняты зварот да грамадзянаў Расійскай Федэрацыі, грамадзянскай супольнасці. Я лічу, што гэта варта ўвагі і гэта правільна, таму што Пуцін, што Лукашенко гэта два бакі адной праблемы. І вельмі важна знаходзіць тых, хто можа быць салідарны з беларусамі, якія выходзяць на вуліцу ў Расійскай Федэрацыі. Я разумею, што працаваць дзесьці там у Польшы, Германіі больш камфортней на палітычным полі, але Расійская Федэрацыя гэта таксама тое, да чаго мы мусім звяртацца. Я вот вітаў бы і адзіночныя пікеты, якія там праходзілі, падаецца, і ў Піцеры, і ў Маскве, калі чым больш іх будзе, тым больш будзе салідарнасць за нашу і іхнюю свабоду. Ну, і ў гэтым сэнсе вельмі важна, канешне, каб не было плакатаў, якія ўтрымліваюць там пасылы ненавісці. Ну, як бы, і пра гэта, мне падаецца, пра гэта ўжо, ну, няма сэнсу спрачацца, таму што пра гэта ўжо і пагадзіліся. Будзем спадзявацца, што яно будзе, ну,
што ўвогуле гэтае пытанне больш не паўстане. Давайте на заканчэнне яшчэ раз про бяспеку. Вот ці ёсць план на той выпадак, калі будзе разгон? Вот мы маем, Анастасія казала, добра, што атрымалася правесці і ланцуг, і саму акцыю без затрыманняў, без разгонаў. Праўда, зараз протаколы складаюцца ўжо, наколькі я ведаю, там 20 ці болей чалавек атрымалі такія протаколы. А калі будзе іншае рашэнне, ўсё ж таки план як бы Б там ці С ён павінен быць вот да ўсіх пытанняў. Вот ёсць нейкая стратэгія на гэты конт? Ну, сёння Павел Северинец агучыў, што ёсць план А, і ён давёў да ведама журналістаў, і ёсць план Б, які не раскрываўся. Я яго не ведаю, і у мяне няма жадання там эту таямніцу адкрыць. Хаця я думаю, што ў Беларусі вы не знойдзеце ні адной страхавой кампаніі, якая будзе страхаваць нейкія рызыкі, ну, маючы ва ўладзе людзей, якія проста хворыя на ўладу. Ну, пытаться про план Б, ён перастане быць планом Б, ну, гэта тычыцца, напэўна, больш аргкамітэту, але я б казала, што мы можам разглядаць не толькі магчымасць разгона, можа быць такая магчымасць, што просто будзе ўсё перакрыта, напрыклад, да? Ну, што просто ніхто нікуды не дойдзе і так далей. І ў гэтым сэнсе, як сказаць, планам Б, ну, ці сродкамі альтэрнатыўнага рэагавання могуць быць толькі кропкавыя, яскравыя медыйныя акцыі. Гэта адзінае, што застанецца ў гэтай сітуацыі. Ну, Моладзевы блок. Я таксама падтрымаю, што я не магу раскрываць гэты як бы нашы размовы і тое, што мы прапрацоўваем. Да, як бы мы думаем пра гэта, да, ёсць як бы напрацоўкі наконт таго, што будзе разганяць, і калі мы не дойдзем да гэтай плошчы астатняй, але ўсё ж такі гэта, як сказала Ася, план Б, як бы мы не можам яго абмяркоўваць зараз. Ну, мне ўжо нават цікава стала, таму колькі акцыі ўжо таксама асвятляў і прысутнічаў, калі былі затрыманні, то увесь план Б у лепшым выпадку быў аказаць нейкую дапамогу пасля затрымання і прысуду. Ну, тут гледзячы, што вы маеце на увазе, што рабіць падчас акцыяў і затрыманняў, гэта адна гісторыя. Пытанне, я ўспрыняла, напрыклад, ваше пытанне план Б, калі, напрыклад, беларусы не могуць паказаць скажем, акцыя не адбылася, нібыта ніхто не супраць. Разгон. Вот што робяць арганізатары? Ну, гэта ўжо... І я хочу звярнуцца да прадстаўнікаў сілавых структур, якія нас глядзяць. Я не ведаю плана Б. Меня не чапаеце, калі ласка. Карацей кажучы, вы ведаеце ўжо ў твар тых людзей, якіх лепей не чапаць. Бо нічога не скажам, бо нічога не ведаем. Не, ну, дарэчы, калі так браць, то, ну, я не буду... Ну, гэта пытанне ўжо арганізатараў, што робяць арганізатары падчас там разгону і так далей. Зразумела, што план Б тады павінны падхопліваць усе астатнія, так, хто застаўся. І гэта першае, гэта салідарнасць, там, аказанне дапамогі, а другое, гэта падхопліванне пасылаў, якія несліся, напрыклад, акцыі. То бок, вельмі важна, ну, я не кажу зараз пра тэхнічныя там рэчы, што зрабіць, каб не было пасадак ці штосьці. Вельмі важна, што калі гэта адбылося, каб працягвалася інфармацыйная хваля, каб людзі там падхоплівалі, транслявалі, посцілі ў соцсетках, магчыма, выходзілі, ну, тут уже пытанне бяспекі зноў жа стае, знаходзілі нейкія формы, каб зрабіць, каб гэта было недарэбна, каб месадж пра тое, што беларусы не хочуць аб'ядноўвацца з Расіяй і што для нас важна незалежнасць, каб ён працягваў гучаць у любым выпадку. Вось гэта план Б, як бы. Дзякуй вялікі, Алана Гебрэмарыян, Анастасія Дарафеева, Анатоль Лебедька, Зміцер Лукашук працавалі для вас у эфіры. Слухайце і глядзіце нас.